запяешь. Прывітанне, сябры, у эфіры кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». Іван Іванович уже такі нейкі найгрыш невядомы мне сыграў. Шукаў, не беларус. Ну, я думаю, адразу у вас узнікла пытанне, з намі дзяўчына сёння, да? Нечакана, упершыню. 2 гады. Сапраўды, упершыню за 2 гады. Знаёмцеся, гэта Аіда Сулейманова, міс Вкуснейшн, другога адкрытага конкурса нацыянальных культур, творчасці і прыгажосці «Грацыя Інтэрнэшнл». Вось, і ад нас такі быў падарунак, ад нас быў такі падарунак, што Аіда да нас прыйдзе. Аіда нарадзілася ў Беларусі. Я нарадзілася ў Беларусі, у горадзе Новаполацке. У Новаполацку нарадзілася, па-беларуску размаўляе, а бацькі з Азербайджана. І таму сёння у нас што будзе ў эфіры, мы гатаваць будзем? Долму. Долму. Гэта салодкае, смачнае слово долма. Глядзіце, што ў нас ёсць. У нас ёсць вінаградныя лісты, фарш з ялавічыны, укропчык, мята, рыс і кавалачак масла. Вада, каб смочваць ручкі, да? Для перадачы «Еш, пакуль не запяеш» мы ўсё набываем у краме «Віцебскія прадукты». Бо тут прадстаўлены ўсе вытворчыя прадпрыемствы Віцебскай вобласці. Шукайце на паліцах гандлёвую марку «Віцебскі экапрадукт» і атрымлівайце асалоду ад нашых мясцовых натуральных прадуктаў. Дарэчы, гандлёвая надбаўка на гэтую марку у віцебскіх прадуктаў усяго 5%. Ну і Аіда нам зараз распавядзе, што нам трэба рабіць. Спачатку, я так разумею, трэба дарабіць фарш. Трэба укропчык туды, да? Фарш з ялавічны, там ёсць цыбуля. Я яго яшчэ не саліў, праўда. О, Іван Іванович ужо задае нам тон. Так. Аіда, хто у вас у сям'і гатуе ежу? Усе. І маці, і бацька. О, як так, рэжу. Аіда, просто я распавяду, на гэтым конкурсе, на кулінарным, там быў адзін з этапаў, Іван Іванович не быў, а я быў у складзе журы, мне пашанцавала. А еў добра. Да, і вось для нас, для журы, просто гэта была бомба. Мы як толькі убачылі. Так, што, мяту? Да. Усю? Усю. Усю. Так, тут яшчэ крыху засталося. Так, а з маслам што нам трэба? Ну, я так разумею, мне вось так, а потым пажмякаць. Перамяшаць. Вось, і Аіда прадставіла далму, і не толькі, там шмат чаго было. Аіда, хто рабіў меню, ну, вырашаў вось так. Трэба туды, на гэты конкурс, на кулінарны, вось гэты зрабіць. Я. Сама. А дапамагаў хто-небудзь? Дапамагалі. Хто? Маці і цёця моя. Усё па-сямейнаму. Так, масілка яшчэ засталося. Што яшчэ, рыс патрэбны? Увесь. Глядзіце, ну вось столькі. Так, рыс сюды. Так, Аіда, што мне? Мне трэба пажмякаць. О, такое цудоўнае слово, пажмякаць. Памяшаць. Пажмякаць, памяшаць. Аіда, калі казаць пра Азербайджан, вось, што вы можаце распавесці, чаму абавязкова кожны чалавек мусіць паехаць у Азербайджан? Ну, гэта вельмі цудоўная краіна. Закаўказе, сярод гор. І мора ёсць. І мора ёсць, Каспійскае. А ў нас няма. Толькі Мінская. Гэту краіну называюць краінай агней і вятроў. Агней? А чаму агней? Ілюмінацыі шмат? Неспроста. Ёсць раён, у якім ёсць гара, на якой успыхае зямля. Саліць забыў. Сама сабе, так? Ці ніхто не запальвае? Да. Гэта такія прыродныя. З'ява такая. Да, прыродная з'ява.
Вот. Таму і называюць страна агней. Ну і вятры гэта У нас у Віцебску таксама нармальныя вятры. Паўсюль скразнякі. Дуюць і дуюць. Ці там яшчэ большыя вятры? больше. Большыя. А калі казаць пра кухню, што на кухні? Ну вось далма мы ўжо зразумелі. А што яшчэ ёсць? Акрамя мяса. Шмат чаго. Ну просто калі мы дамаўляліся, што будзем Пералік нейкі. гатаваць, да, Аіда запыталася, што трэба рабіць, ну там закускі нейкі, што ўсё гатуецца вельмі доўга, так? Да. У нас ёсць некалькі відаў плова. Той, які вы ели на конкурсе, гэта быў быў шыкоўны гэта быў класічны плоў, рассыпны. Але ёсць яшчэ шмат відаў. Гэта плоў і з мясам адразу, і з сухафруктамі, і шмат другіх. Ёсць яшчэ плоў з тыквай. О, гарбузочак таксама можна. О, а мы зробім. Все. Во, все, замётана. Мясных блюд вельмі шмат. А рыба ці ёсць? Рыба ёсць. Ёсць рыба. Ёсць рыба з такой жа начынкай, як была ў той курачкі. Да? А, там просто была такая курыца, вось, дарэчы, хачу таксама, Іван Іванович, прыгатаваць разам з намі. Яна была фаршыраваная цыбуляй і грэцкім арэхам. Цуд неверагодны просто. Так, Аіда, фарш гатовы? Ну, вось, на твой погляд. Нормуль. Фарш ёсць. Што, давай зараз патлумачым, як трэба браць лісце. Ну, лісце гэты мы набылі ў краме, яны такія кансерваваныя, вымачылі іх у вадзе. На які бок трэба класці фарш? Вось у чым справа. Ёсць ж такая шурпатая, а ёсць такая гладзенькая. У шурпатую і гладзенькая мы закрываем. Карацей, гэта калі глядзець на вінаград, то гэта ніжняя паверхня лісціка. Ну, паказвай нам майстар-клас. Так. Мы бярем ліст. Ліст. Трошку Трымаю заваліўся. фарш. Лісцік. Трэба ручкі памачыць, да? Ага. Так. Колькі трэба фаршу? Буквально. Ну, у нас Так. крупные листки, то мы можем трошку побольше взять. Вось такі. Скручиваем такие невеликие Шарик? шарочек. Ну, такое что-то. Ага. Кладем. Ага. Кладзем і... Потом начинаем заворачивать. Вось як. Красиво. Голубцы. Покажу. Ну, да голубцы. Похоже, Голубцы. да, похоже на голубцы. Каб мясо не вылезло. Ой, все. Так. Тут сильно у нас крупные листочки. Як это? Як дзіцёнка запеленалі. Так. Ага. З аднаго боку сюды, потым завярнулі. Наступны і... Да? Его можно еще подогнуть, А, потому вот так. что крупный. А потым, я так разумею, вось у нас стаіць тут уже рондель, каструлька, і трэба складваць іх сюды вельмі шчыльненька адзін да аднаго. Да, чтобы Ось. яны не Гэта вельмі адчыняліся. важна, каб яны не раскруціліся. Вось, Так, готово. зараз я паспрабую. Так, ну, Аіда таксама, але зараз пракантралюю, калі ласка, мае дзеянні. Так, узяў лісцік, памачыў ручкі. Фаршык. Шмат взяў, не? Ці нармальна? Вось так. Нормально. І катаю. Колобочка. Ну, можно прям. Ну, вось так. скатывать. Да? Нормально? Да. Сюди поклав. Так, і потім було ось так. Да? Ось так. Да? Да. Сюди. І ось так. Сюда. Чудовно. Меня похвалили. Так, ідемо там. Так, ну і крутим. А ось, до речі, я збираю етнічну музику розних країн світу. Ну і зрозуміло, і ваша музика так само є. А які ваші відносини, наприклад, до народної своєї музики, не до білоруської? Зрозуміло, що є корені ваші. І які там музичні інструменти, коли ви їх пам'ятаєте, назву? Струнні, може, духові? І це є інструменти, які можете подарувати Івану Івановичу у колекцію. Ні, я маю доволі шмат тому. Есть разные инструменты. К сожалению, назваў я Не не ведаеш. ўсіх ведаю. Але ёсць такі інструмент зурна. Азурна? Ні, Зурна. просто зорна. Азурна.
Іван Іванович, ведаеце Струнний. такі? Струнны, да, інструмент. Вось. Ёсць вообще струнных інструментаў шмат, але назвы я, к сожалению, Ну, зурма вядомы інструмент. да. А музыкі, калі збіраюцца, адзін можа быць музыкант, ці зноў-такі 2-3, зурна і некая перкусія, там барабан некі свой. Шмат, можа Так. быць, інструментаў, як цэлы ансамбль. Цэлы ансамбль можа быць. А у нас вось у Віцебску, ну, зразумела, тут уже, як там кажуць, ну, асіміляцыя, тут у Беларусі, аселі, але ну, ось у вашай сям'і традыцыі захоўваюцца азербайджанскага народа? Да. Ну, калі кухня захоўваецца спачатку, знаеш. Ну, гэта адразу все традыцыі Так. кухні ёсць. Ну, вядома, захоўвацца. Гэта і выхоўванне дзяцей у, я б сказала, у больш строгім. Да? О, ну-ка, вось пра выхоўванне. Што нельга, вось, скажем так. Чым адрозніваецца выхоўванне, ну, ад нашага там беларускага, Слухаць бацькоў. славянскага. Ну, вот я скажу, да, адносіны да старэйшых, гэта... Святое. Да, Гэта самае галоўнае такое. да. А ў тэлефонах можна сядзець? Ну, напрыклад, там, так, ну-ка ідзі выкінь смецце. Не, я яшчэ тут дагуляю, трэба дагуляцца мне ў тэлефончыку. Ну, я думаю, здесь уже у ўсіх аднолькавыя адносіны да тэлефону. Зараз гэта стало уже як... Бренд. Да. Хвароба. Як хвароба, я б тоже сказала, хвароба. Так, хвароба. Так. Уже ўсе мы зависимы. Залежныя, да, ад гэтых гаджетаў. Так, Аіда, адным вокам, ну так, глядзіш на мяне, нармальна кручу, а то, можа, тут Да, не, зараз такога крутіце наляплю. вы добра. А ці спяваеце вы ў хаце вось народныя песні свае? Ёсць такое? Тата, мама, ведаюць? Ну, мы купальніку можам заспяваць, калі за сталом сядзім, так? Так, я перабіў, вось такі рваны нам не патрэбны, правда? А яго наверх пакладзем. Накрыем. Ага, вось зараз пра песні. Калі збіраецеся там, ну, не ведаю, там, Ну, некалькі народзіны. сямей. Ну. Так. Ну, адказаць, што прям народнае, такое не магу, але бывае... Ці там ужо народны касі ўяць. Если ёсць чалавек, які спявае, бываюць песні, как это так сказать, ну, такого Як народного плана, вот вроде как аман, аман, такие. Вось, Ну, паспяваць трошки. Так, Аіда, можете нам крыху? Ну так, хаця б напець. Іван Іванович адразу падхопіць, ён умее. Ну, хіба така з закрытым том. Я тэксту таксама не ведаю. Увогуле, можна сказаць, што вось, ну, калі пра нацыі такія, якія спяваюць, я заўжды, напрыклад, у захапленні, калі нейкія стадыённыя канцэрты, як спяваюць украінцы. І магу сказаць, што А гэта... грузіны, Грузіны. армяне. Пакажыце мне грузіны, якія не ўмеюць спяваць. Вось ці можна сказаць, што азербайджанцы гэта таксама такі народ, які без песні не можа пражыць там ні Да, дня. без песні, без танцу. Я б дадаў так, танцы я даволі шмат бачыў. А, На вось фальклорных фестывалях, так, калектывы, якія... А жанчыны такія павольныя танцы, рухі рукамі таксама, так? Нема такіх рэзкіх. А у парней лезгинка. Лезгінка? Да. Все, кладзем, а там все дно не закрываецца. Такая. Шыкоўная нейкая, бясконцая такая страва. Трэба Прыгатаванне. не так много браць лісцёў гэтых. Ну, нам трэба ўсё роўна... Цэлую Низ, каструлю? ну, увесь не, але низ мы павінны закласці адназначна. Калі быў конкурс, Аіда, хто... Чыё было рашэнне пра ўдзел? Асабістае ці там, напрыклад, не ведаю, маці сказала, так, ну давай, ці бацька, прыгажуня ты моя, давай-ка, Выходи в свет. Да, ідзі і пакажы ўсім. Нет. Не? Решение было сугубо Дукана. мое. Мое. Бацькі не супраць былі? Не супраць. Не супраць. Падтрым. А, ну яны ж дапамагалі гатаваць. Куды ж тут супраць? З чым было звязана такое жаданне, што, ну вось,
Все. Ці быў ужо удзел да гэтага часу ў нейкіх конкурсах такіх? Был. Ага, дзе? Я участвовала, удзельнічала ў конкурсе ў сваім універсітэце. Універсітэт давай нагадаем. Падобнае. Тэхналагічны. Віцебскі тэхналагічны універсітэт. Гэта быў конкурс падобны на міс, але для дзяўчынак, якія менш ростам. Міні-міс. Міні-міс? Да, так і називається. Так і називався конкурс «Міні-міс»? Клас. Ось. І 2 гады я участвовала в гэтым конкурсе. Ну, супер. А калі вось гэты конкурс адбываўся, ну, пра Грацыю Інтэрнэшнл зараз, калі абвесцілі, што Аіда Сулейманова міс вкуснейшн, але ну, не Грацыя Інтэрнэшнл, не першая, не другая, не гэтая тройка, да, такіх, которые самыя тытулаваныя. Не было крыўдна? Ну так, шчыра. Ну, нет. Я лічу, што хто за чым ішоў. Вось, з якой мэтай Аіда Сулейманова пайшла на конкурс? Ну, перш, гэта... Перамога. Гэта... Удзел, па-перше. Ну, да, перш Так, прыняць удзел. Гэта вопыт. Паказаць сябе. Гэта нейкі стрыжань унутры даёт. Адрэналінчык яшчэ, напэўна. Ну, было ж, напэўна, страшненько так крыху, не? Ну, не думаю. Не, адказна, хутчэй за ўсё. Тут страху няма. Не, страх быў. Быў страх ад хвалявання как-то что-то зрабіць не так. А вось калі звяртацца да кухні, вось долма, гэта страва святочная ці такая, ну, штодзённая, ці можа на выходных, напрыклад, як у нас там мы можам у Беларусі селі і давай ляпіць там клёцкі. Пельмені. Ну, клёцкі, пельмені, хто што. А, ну, да, каб ужо там на некалькі тыдняў запас такі. Вось долма, наколькі гэта страва такая? Яна паўсядзённая, ці яна святочная, ці, ну, там у нейкіх рытуалах яна, напрыклад, абавязковая страва, што вось павінна Я быць? бы адказала, гэта паўсядзённая страва. Азербайджанскі фастфуд? Ну, Паўсядзённая. Ну, але ж калі Новы год таксама такое рыхтуецца або іншае? і такое, і такое. іншае. Во, давайте, вось што, вось Іван Іванович добрае пытанне задаў. Новы год. Ну, ладно, ён не хутка яшчэ, але што на Новы год? На стале павінна быць абавязкова у азербайджанцаў. Печыва. Плоў. Плоў. Ёсць у нас такое блюдо. З чаго яно Гэта складаецца? курынае мяса у яйках. У яйках. А, у яйках? Філешка. Нет. Не? Не філешка, гэта... З косткамі мясо такое з ўсё, да? косткамі, ножкі. І ўсё астатняе. грудкі, бёдрышкі. Курыца з левяньі, вот як вы ели. Ага. Так, колькі нам там яшчэ трэба зрабіць? Они у нас не очень плотно лежат. Так, нормально, нормально. Мы зараз грузик, а то мы так без конца можем крутить. Так, Яке питання будеш? там може розпутать які ще, ні? Так. А з салодкага што робіце на стол на Новы Салодкага? год? Ой, там столькі всього у їх було. Ой, ну, у Ай-яй-яй. нас есть шмат сладостей. Пахлава, вот мы готовили. Ага. Пробовали. Это такие слоеный пирог. Я ведаю, люблю його. Буває, продається в крамах. Да? Они не такие. Не, ну зразумела, калі вы там руками зрабілі свой рэцэпт, гэта будзе адрознівацца. Халва ёсць? Есть халва. А вы самі робіце яе? Робим. Ну, можна тут. Карацей, для азербайджанської кухні все в Віцебську можна набити. Продукти. Ну, да. Нічого такого. Я тільки думаю, що може, напевно, можуть проблеми зникнути з рисом. А рис інший потрібен? Рис. Ну, у нас обычно длиннозерные такие и как бы иранские вот, Ага. используются. Все?
Да? Закрыли? Закрыли. Ура! Так, ну что, Аида, патлумач нам, калі ласка, што трэба рабіць далей? Вось у нас ёсць слой, ну, вядома, што можна і далей. Нам зараз трэба што, пакласці Покласти на них зверху талерку. Вось так, да? Каб яны не раскруціліся. Так, прыціснулі. І зараз што робім мы яшчэ? Нам трэба паставіць нейкі грузик. Ну, у нас гэта будзе банка з вадой. І трэба зараз... Залить водой. А колькі заливать? Ну, так как у нас совсем чуть-чуть. Да. Ну, давайте вы лейте, я скажу стоп. Так. Ну, вот шкляночка воды. Ну, зараз и хватит. И все, хопить? Стоп, да. Все? Класс. Так, кольки и на який огонь? На невеличкі? Ну, копі, На так, сярэдні. на сярэдні, а агенчик Хвилин 30. на хвилин 30. Не на годину. Ну, посмотрим. Ну, пакуль на хвилин 30. Так. Ну, Иван Иванович, долма хай тушится, а мы пакуль адпачынем. Потанцуем. Ну что, все? Пора. Долма наша. Ну все, Иван Иванович сказал, пора. Значит, погнали. Так. О, есть. Я виду, что Аида хвалюется. Головне, каб что, листья, да, были нормальные. Протушились. Так, трошки хвалююся, каже Аида. Не хвалюйся, мы все з'їдемо. А мне здається, что их еще перевязывают. Есть такое? Ёсть надевают на ниточку, Ага. чтобы легче было доставать. Ага, бачиш? А, ось, да, каб я ось так не такое. валендався. Ну, не усі А можна ж кожную переплясти так за одну. Чмяш шашлык. Їх як буси продівають. Ага. Я не умею пригоже викладати. Як ёсць. Короче, калі якая развалится, можно все валить на мяне, гэта я. Ой. Оп, ой. Хоп, парочка. Еще одна. Опаньки. О, это моя. Іван Іванович спробує азербайджанські нейкі мотиви, напевно, знайсці. Ой. Не, веселей трошки було. Ага, просто, да? Так, Аїда, ну як? Хвилювання легке, але упевненість тое, що Все трималося. все трималося і вона повинна перемогчи. Так, наші ідеї. Самый головний соус – гэта сметана, я так розумію. Просто, що ми робимо? Іван Іванович, каб потім не казали, що я вам знову віделіс не дав. Ага. Так, що ми робимо? Ми ось так, да? Ці руками. Ні, руки гарячі будь. Можна так. І- Можна зверху було полить. Можна Ну, було зверху? Можна так. Я пам'ятаю, що на конкурсі ми робили ось так. Да. Іван Іванович, чого ви? Аїда. Соромлюся. Аїда апошня, заважте, боїться. Ми ж повинні дегустацію зробити. Ну? Ви гаряче вмієте одразу їсти. Смачно їсти. Смачно їсти. Коротше. Ну, не гаряче, не смачне. Я ввогуле люблю голубці, а долма – це тое, що я не можу просто обійти увагою. Я вельми люблю, як Іван Іванович. Він язик проглинув уже. Не можу говорити. Смачно. Так само вельми смачне. Не, незвичайно трошки. Ми дякуємо, Аїда, що ви до нас завітали. Приготували, навчили, приготували ось гэтую смакату. Чому я вельми радий. Перемоги вам і далей на І інших далей, і конкурсах. далей, і далей, і далей. Не тільки з гэтай стравою, а з іншими. І не з тільки з піснями, стравами. і з танцями. Ось.
Сябры, дасылайце нам свае рэцэпты, будзем з радасцю іх гатаваць. На сёння з вами мы трох развітваемся. Усяго добрага, смачна есці. Пакуль. Пакуль.